в Беларуси отбылась приватизация державы. Вот у него, у этого саудовского принца есть территория, есть какой-то доход, и вот люди, которые его защищают... Якие апранают форму, яны готовы забивать и помирать. Все упирается в зарплату, в раннюю пенсию и в бесплатное жилье. Не з ідэалагічных чыннікаў яны абіраюць афіцерскую профессию. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Сёння у нас у гасцях сілавы блок нацыянальнай ідэі. Кіраўнік аналітычнага праекту «Беларусь Security Блок» Андрей Паротнікаў. Добрый день, Андрей. Дзень добры, Зміцер. Дзень добры, Максім. Ну што ж, як кажуць, назваўся Беларусь Security блогам, то за гэты Security блог і будзеш адказваць. Андрей, для сілавых структураў Беларусі, я зараз кажу не пра вось нават сённяшні дзень, а ад самага, ну, можа быць, пачатку на найноўшай гісторыі незалежнай Беларусі. Ці грала нейкую роль, ці спрабавалі яны для сябе, ці была у сілавых структураў, давай так вот, нейкая нацыянальная ідэя, ці патрэбна яна ўвогуле сілавікам? Ну, тут ёсць адразу тры пытанні. Першае пытанне — гэта тое, што тычыцца менавіта беларускай сітуацыі. Другое пытанне — гэта ці патрэбна гэта нацыянальная ідэя ўвогуле. Ну і трэцяе пытанне, якое вывеў з другога, ці магчыма гэта зараз, наколькі гэта зараз, скажем так, актуальна нацыянальная ідэя для сілавых структураў. Ну, гаворка ідзе не толькі пра Беларусь, гаворка ідзе, в прынцыпе, больш шырока. А што тычыцца Беларусі, то, безумоўна, спробы неяк прывіць нейкую нацыянальную ідэю былі в 90-е гады, але яны былі збольшага беспаспяховымі, і вось чаму. Таму што беларускія сілавыя структуры, я зараз кажу аб усіх адразу, яны збольшага былі асклепкамі менавіта савецкай сістэмы, і яны выводзілі свой радавод менавіта з часоў Савецкага Саюзу. То бок, ну, у нас, напрыклад, Камітэт дзяржаўнай бяспекі зараз адзначае сваё прафесійнае свята у дзень стварэння ўсерасійскай надзвычайнай камісіі, притым што КДБ, уласна кажучы, гістарычна да гэтай камісіі ніякага дачынення не меў. Можна сказаць, што гэта была створана структура Міністэрства ўнутраных спраў. Сам КДБ ўзнік толькі ў 50, калі я не памыляюся, 4-м годзе. Ну і гэтак далей. І вось гэта савецкая спадчына, якая ёсць дэкларуемай ідэяй для ўсіх беларускіх сілавых структураў, яна, на жаль, не пакінула месца менавіта для Беларусі. Савецкі Саюз, ён дамінуе, уласна кажучы, у афіцыйнай ідэалагічнай павестцы. Хаця, безумоўна, сілавыя структуры — гэта вельмі вялікія структуры па колькасці, і ў кожнага чалавека там можа быць адрозны ад афіцыйнага і погляд, і сістэма каштоўнасцяў. Таму можна сказаць, што для беларускіх сілавых структураў нацыянальная беларуская ідэя гэта не тое, што ёсць іхнім якасным, нейкім якаснай прыкметай, скажем так. А вось савецкасць якраз такі ёсць. А другі момант адносна таго, ці патрэбна. Безумоўна, патрэбна, таму што у тэорыі патрабуецца, што людзі, якія апранаюць форму, яны гатовы забіваць і паміраць. І яны гатовы, павінны быць рабіць гэта дзеля нейкай звыш ідэі. Ты не можаш быць гатовым паміраць дзеля пенсіі там 45 ці 48 гадоў і халяўнай кватэры за кошт падаткаплацельшчыка. У цябе павінен быць нейкі іншы звыш матыў, які, скажем так, дастойны таго, каб ахвяраваць дзеля яго жыццё. Ну і трэці момант, ці магчыма гэта зараз, бо мы ўсё ж такі жывем у спажывецкім грамадстве, і што там казаць, большасць людзей, якія ідуць
ўжо працягам вельмі доўгага часу сілавыя структуры, абіраюць для сабе гэтую кар'еру, гэтую прафесійную сцезю, скажем так, яны ідуць, на маю думку, не таму, што гэта каштоўнасны выбар, а не таму, што гэта адчуванне місіі, а менавіта дзеля таго, што я казаў. Льготны крэдыт на кватэру, ранняя пенсія і нікуды больш не ўзялі. І мы проста гэта бачым па якасці тых абітурыентаў, ўзроўню іхняй падрыхтоўкі і сацыяльным становішчы, якія ідуць у вучэльні сілавых структураў. На жаль, апошнія 2 гады такіх дадзеных не прыводзілася, але папярэднія гады можна было пабачыць, што гэта збольшага выхадцы з малых населеных пунктаў, з бедных слоёў насельніцтва, і мы разумеем, што тут збольшага не з ідэалагічных чыннікаў яны абіраюць афіцэрскую прафесію. Андрей, я хочу просто, каб ты нам правёў, можа быць, такі невялічкі гістарычны дыскурс. Ўсё ж такі, вот сёння з нацыянальнай ідэяй у сілавым блоку маем, што маем, як кажуць украінцы. Але, скажы мне, да прыкладу, калі браць БНР, 1918 год, вось тады сярод беларускіх вайскоўцаў, беларускай міліцыі, ці як яна тады там называлася, у іх была нейкая вот ідэя. І калі браць найноўшую гісторыю, сітуацыя, спроба стварэння беларускага згуртавання вайскоўцаў, гэта была спроба ўсё ж такі нейкую ідэю прынесці ў асяродак вайскоўцаў? Безумоўна, БЗВ гэта якраз такі было праявай таго, што, нягледзячы на ўсе неспрыяльныя варункі, чыннікі, ёсць дастаткова вялікая колькасць беларускіх мужикоў, якія гатовы бараніць Беларусь не дзеля грошаў, не дзеля нейкіх дабротаў, а дзеля таго, што для іх гэтая краіна каштоўная сама па сабе. Што тычыцца БНР, конечно, нам зараз вельмі складана казаць пра тыя часы, таму што гэта было зусім іншае грамадства, гэта было традыцыйнае сялянскае грамадства. І калі мы паглядзім дакументы, нейкія адозвы тых часоў, гэта ўсё ж такі былі адозвы, якія арыентаваліся менавіта на гэту сялянскую масу. Ну а што трэба было селяніну? То бок селяніну было трэба земля, селяніну трэба была эканамічная свабода, і свабода ад прыгнёту, скажем так, іншаплемённых элементаў. Таму што селянін на вёсцы сутыкаўся з паланізаваным панам з мясцовай шляхты, ў горадзе з расійскім чыноўнікам, недзе на кірмашы з жыдоўскім гандляром. І таму, канешне, гэта была нацыянальная ідэя, але гэта была нацыянальная сялянская ідэя, якая, як мне падаецца, яна палягала ў тым, каб быць гаспадаром на ўласнай землі, каб гэтая земля была ўласнай, прычым ўласнай у літаральным сэнсе, як уласнасць, і каб тут не было чужынцаў, не каб яны не стаялі над намі, а каб іх фізічна не было. І гэта, в прынцыпе, было характэрна для ўсіх нацыяў, якія абудзіліся пасля лютаўскай рэвалюцыі падчас Першай сусветнай вайны ў расійскай імперыі, калі мы паглядзім на краіны Балтыі, калі мы паглядзім на Украіну, на Польшу, там, в прынцыпе, адбываліся тыя самыя працэсы, характэрныя для ўсёй тады ўсходняй Еўропы. Гэта такі вось быў селянскі нацыяналізм, які цікавы, які варты вывучэння, але я не ўпэўнены, што ён можа быць імплементаваны з сённяшнія часы проста дзеля таго, што змянілася грамадства. Я удакладнюся наконт беларускага згуртавання вайскоўцаў. Калі гэта была ўсё ж такі спроба, нейкую там, скажем, данесці нацыянальную ідэю ці там укласці нацыянальную ідэю у душы людзей у пагонах, як ты лічыш, чаму так улада Лукашэнкі, адразу згуртаванне, наколькі я памятаю, было створанае ў 91-м годзе, але Лукашенко фактычна адразу пасля з прыходу да ўлады
ну можа быть не ў першы год, але там пазней троху узяўся канкрэтна душыць менавіта гэтую арганізацыю і працягвалі душыць яе, пакуль не знішчылі канчаткова ўсіх сябраў этой арганізацыі ўвесь час. Чаму яны ось как бы не хацелі, каб у сілавых структурах была нейкая такая вось гэта нацыянальная ідэя, нейкая вось дух менавіта беларускасці? Насамрэч Лукашэнкі глыбока начхаць на любой дух беларускасці ці расейскасці. Праблема для яго палягае ў тым, што стваралася нейкая структура з прыкметамі ваенізаванасці, якая не была кантраляваная і падпарадкаваная гэтаму рэжыму. Тому калі мы паглядзім на, скажем так, інтэнцыі Лукашэнкі падчас ягонага кіравання, то гэта заўсёды быў напрамак канцэнтрацыі ўлады і знішчэння любых непадкантрольных ці альтэрнатыўных, нават не тое, што непадкантрольных, проста любых цэнтраў сілы. І ў гэтым плане у дадзеным выпадку іх вынішчалі не таму, што яны былі беларускімі патрыётамі, а проста таму, што яны маглі кінуць выклік гэтай сістэмы, іх разглядалі як такі патэнцыйна небяспечны суб'ект палітычнага жыцця краіны, які мог бы стаць нейкай кропкай кансалідацыі. Таму вось выключна з гэтай кропкі гледжання. Смотрите, вот вы сейчас перечислили какие-то общие черты, как выглядит белорусский военный. У него нет никаких сверхценностей, у него, в общем, все упирается в зарплату, в раннюю пенсию и в бесплатное жилье. И тогда вот у меня вопрос, чем белорусская армия современная, белорусский силовой блок, так это назовем, отличается, условно говоря, от частной военной компании типа Вагнера российского? Или как бы других частных военных компаний, которые есть сейчас во всем мире. Это же как бы такое довольно распространенное явление. А тут есть некалькі момантаў, якія трэба ўдакладніць. Першае, тое, пра што я казаў пра, скажем так, погляды сярэднестатыстычнага нейкага супрацоўніка ці вайсковаслужбоўца сілавых структураў. Безумоўна, я яшчэ раз паўтаруся, што гэта блізу 200 000 чалавек, і яны, у прынцыпе, не аднародныя. У кожнага з іх можа быць уласная пазіцыя. Нехта гатовы гэту пазіцыю праяўляць, нехта не гатовы. Таму казаць аб тым, што вось яны ўсе такія аднолькавыя, як там гэта, з ларца адзінакавы з лица, не выпадае. Другі момант, ёсць агульны тренд сучаснага грамадства спажывання. Вайсковая служба пераўтвараецца з нейкай місіі, асабістай місіі чалавека проста у спосаб заробку. І гэта тычыцца не толькі Беларусі, ёсць вельмі шмат прыкладаў таго, што і на захадзе з гэтым вялікая праблема. То бок, умоўна кажучы, ты ж вайсковыя пілоты, яны сыходзяць у цывільнай авіякампаніі, бо там вышэйшы заробак. Хлопцы, вы прыйшлі радзіму бараніць, вы прыйшлі вывучыцца на пілота і зарабляць грошы далей. Былі вельмі смешны выпадак у Нідерландах, калі іхні спецназ, шэф падкрэсліваю, спецназ, адмовіўся ехаць у другую камандзіроўку в Афганістан, таму што там небяспечна. І калі ім сказалі, вы адмаўляецеся выконваць кантрактныя абавязацельствы, так можа вы тады звольніцеся? Яны сказалі, не, звальняцца мы таксама не хочам, бо добры заробак. Таму вось гэтая сітуацыя пераўтварэння менавіта службы прафесійнай з нейкай місіі ідэалагічна матываванай проста да спосаба заробку, яна характэрна, ў прынцыпе, мабыць, да сучаснага развітага грамадства збольшага. Проста недзе ёсць традыцыі, шмат стагоддзевыя, якія яшчэ ўтрымліваюць у нейкай рамкі гэтую, скажу так, місіянерства сілавікоў. А недзе, як у нас, такіх традыцыяў фактычна няма. І таму гэтай рамкі, якая магла падтрымліваць, і таксама няма. Што тычыцца прыватных вайсковых кампаніяў, Вагнер не ёсць класічнай вайсковай кампаніяй прыватнай. Па-першае, гэта не прыватная кампанія. Давайте казаць ужо адкрыта, гэта частка расійскай вайсковай машыны, якая падпарадкоўваецца вайсковай выведцы, якая кантралюецца, забяспечваецца, рыхтуецца, узброіваецца і выкарыстоўваецца
дзеля інтарэсаў расійскай дзяржавы ці расійскага палітычнага рэжыму правячага. Што тычыцца менавіта прыватных вайсковых кампаніяў, то гэта бізнес. Гэта бізнес, які звязаны з выкананнем спецыфічных задачаў, якія стаяць перад высокапрафесійнымі, скажем так, спецыялістамі у галіне вайсковай бяспекі. Збольшага яны не звязаны менавіта з выкананнем баявых задачаў. Гэта тэхнічнае забеспячэнне, гэта падрыхтоўка, гэта інжынерна-сапёрная справа, гэта лагістыка, абслугоўвання складанай тэхнікі. Вельмі рэдка, калі менавіта з прыватнай вайсковай кампаніі яны выступаюць у ролі пастаўшчыкоў такого гарматнага мяса. Але ў любым выпадку там людзі воююць не за ідэі, там людзі воююць за грошы. Так вот я еще раз тогда уточню свой вопрос. Вот те люди, которые на улицах Минска, кадры, на которые мы видели, там видео, которые атакуют людей, силовики, которые приходят с обысками в квартиры белорусов. Это кто? Это что такое? Это какая-то вот форма частной военной организации? Не, причем тут частная военная организация? Ну, то есть организация, которая принадлежит персонально Александру Григорьевичу Лукашенко. Потому что из того, что вы сказали, из того, что вот, мне кажется, они не подчиняются точно республике, они не подчиняются точно народу, они игнорируют выборы, они игнорируют Давайте парламент. так, значит, вызначимся просто с ситуацией. У Беларусі адбылася прыватызацыя дзяржавы. Вся дзяржава, все ейныя інстытуты, эканоміка, насельніцтва належаць аднаму чалавеку. Таму ў дадзеным выпадку, калі мы кажам пра Беларусь, то гэта як, калі хотите, частно-собственническое владение Александра Григорьевича Лукашенко. У Беларусі няма дзяржавы ў сучасным еўрапейскім разуменні. І пасля 94 года яе не было. Яе не было, в прынцыпе, до 94 года. Просто ніхто не ведаў, што гэта такое. А пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі яе не было, в прынцыпе, нават у праекце. Таму калі мы кажам пра беларускія сучасныя структуры вайсковыя ці сілавыя прыватныя вайсковыя кампаніі, можна праводзіць паралелі, але выключна з таго, што тут вся дзяржава прыватызаваная. То бок вся дзяржава — гэта маёмасны комплекс аднаго чалавека. А там все ж таки гэта прыватны бізнес шматлікіх людзей, то бок гэта камерцыйная структуры, якія маюць на мэце зарабленне грошаў для сваіх, скажем так, уласнікаў. А тут пытанне ідзе не пра грошы, пытанне ідзе просто пра эго і прагу да ўлады аднаго чалавека. Смотрите, тогда я еще раз уточню. А можно ли тогда сказать, что Беларусь, и в частности и вот ее силовой блок, это вот примерно как какое-то маленькое государство где-то вот в Аравии, условно говоря, какой-то саудовский принц, у этого саудовского принца есть территория, есть какой-то доход, и вот люди, которые его защищают, военные, не военные, полиция, не полиция, секретные службы, не секретные службы, но все это, в общем, защищает его собственную персону, его собственное владение. Правильно я понимаю? Так, больш за тое, адрозненні якія, што калі мы кажам пра арабскія монархіі, я привёл любые монархии. Не. Тут вельмі важна, што гэта менавіта султанат. Гэта класічны султанат. Адрозненне беларускае ад аравійскіх монархіяў тым, што там уласнікам дзяржавы з'яўляецца сям'я. То бок ёсць нейкая вялікая сям'я, цірот кіруючы, якому ўсё належыць. Тут ўсё належыць аднаму чалавеку. Але яшчэ ў 90-е гады тагачасная газета адміністрацыі прэзідэнта Беларусі, Савецкая Беларусія, наўпростава пісала, што дзяржаўны ўлад Саудаўскай Аравіі, абсалютнай тэакратычнай монархіі, хочу нагадаць, з'яўляецца ідэалам для Беларусі. То бок гэта той канцэпт улады, які наўмысна ці ненаўмысна па нейкаму наіццю ён рэалізоўваўся апошні чвэрцьстагоддзя. І таму сапраўды вось прыватызацыя дзяржавы — гэта тое, што ў нас адбылося. І дзяржава ў нас не мае, яе яшчэ трэба будзе ствараць пасля гэтага рэжыму. І адпаведна трэба будзе ствараць, пераствараць і сілавыя структуры на новых прынцыпах.
Андрей, я удакладнюся, калі вот я тады разумею, что ну ніякай нацыянальнай беларускай ідэі ў гэтых вось структурах і не магло нарадзіцца, і не хацелі гэтага, але ну хаця б нейкая там вот ідэя, хай сабе там вот, ну калі гэта лічы сабе асабістыя сілавыя структуры аднаго чалавека ці для аднаго чалавека, ён же ж павінен быў все-таки нейкую і ну калі не ідэю, нейкую ідэалогію там спрабаваць у іх головы укласці, але такое адчуванне, что вот ну там сапраўды нейкай вот ідэі ідэалогіі няма ці ёсць. Глядзіце, зноў-таки трэба вярнуцца ў пачатак 90-х гадоў. На момант стварэння ў 92-м годзе на базе беларускай чырвонасцяжнай вайсковай акругі беларускага войска у гэтым самым беларускім войску афіцэраў беларусаў было менш за 40%. То бок этнічна з кропкі гледжання афіцэрскага корпусу гэта не было беларускае войска. А другі момант, беларуская нацыянальная ідэя там адсутнічае менавіта як арганізацыйная, там, скажем так, карпаратыўная ідэя, якая прасоўваецца, мэтанакіравана адпаведнымі людзьмі і гэтак далей, гэтак далей. Але яна можа прысутнічаць у галовах даволі вялікая, можа быць, я не ведаю, мы просто не бачым, няма адпаведных, ведаеце, сацыялагічных даследаванняў, або калі яны ёсць, яны хаваюцца. Яна можа быць у галовах вельмі вялікай колькасці людзей, вайсковаслужбоўцаў, іншых сілавікоў. Ну і даволі цікава, ось, ну, быў досвед у мяне, скажем так, камунікацыі з дзеючымі, скажем так, сілавікамі, у іх пазіцыя такая вельмі простая. А вось хай Ціхановская становіцца прэзідэнтам, і мы будзем падпарадкоўвацца ёй і малаціць ябаць. То бок, ведаеце, гэта як у Лермонтова слуга царю, отец солдатам. Ну, я не ведаю, які там отец солдатам быў, але тое, што слуга царю, так это как бы адназначна. Калі мы кажам аб нейкай спробе стварэння ідэалогіі менавіта для сілавога блоку, такой спробы не было, але былі патугі ў межах спробаў стварэння агульнай дзяржаўнай ідэалогіі, неяк вычленіць нейкія такія ну, прыкметы ці асаблівасці, якія ну, якасці менавіта вось, якія хацелася б бачыць Лукашэнкі у вайсковых кадрах, у афіцэрах. Ён неаднаразова пра гэта казаў. Ахвярнасць, адданасць дзяржаве, ну, а калі адданасць дзяржаве, мы разумеем, што адданасць султана у нас. Государство — это я, можа сказаць Александр Егорович. Гэта бескарыснасць. Кожны момант чалавек, які апрануў форму, ён павінен ставіць дзяржаўныя, то бок лукашэнкаўскія інтарэсы вышэй за свае прыватныя. Гэта зразумелая пазіцыя з кропкі гледжання Лукашэнкі, але я не бачу, як гэта можа быць рэалізавана на практыцы з улікам сучаснага стану і грамадства, і якасці людзей, якія абіраюць вось такую сілавую кар'еру. Таму што ўсё ж такі, яшчэ раз паўтаруся, мы жывем у грамадстве спажывання. Мы не жывем у ідэалагічным грамадстве. І сілавыя структуры, хаця яны вельмі кансерватыўныя, даволі ізаляваны ад грамадства, ізаляваны ў якім плане, што туды адбываецца падбор кадраў па нейкіх асаблівых прыкметах. Яны, тым не менш, з'яўляюцца часткай гэтага грамадства, і нішто грамадскае для іх не ёсць чужым. Таму на сённяшні дзень ёсць дэкларатыўныя заявы ідэалагічнай, ідэйнай нейкай формы. Гэта вось такая савецкасць, скажем так, спадкаемцы пакалення пераможцаў. Але з іншага боку, калі мы кажам аб нейкіх рэаліях, што ў людзей у галавах, то складана сказаць. Але хутчэй у іх у галавах іншае, а не тое, што трубяць скажем так, як гэта нават назваць, патрыёты за заробак. Смотрите, а если в Беларуси это, в общем, какая-то калька с
Саудовской Аравии. Вот мы тут давно со Змитером спорим, а вот если Белоруссии как-то вот завести конституционного монарха? Ну, то есть Тихановская, понятно, она уйдет, но чтобы при этом, то есть если белорусам трудно понять что-то вот про идею, про текст, про конституцию, ну, про какие-то вот как бы такие гуманитарные штуки, то чтобы появился какой-нибудь вот белорусский конституционный монарх. Найти какого-нибудь приличного и с виду, и там и по образованию Радзивилла, или Сапегу, или Пацев, их же много было. Вот как помыть его, вот чтобы он как бы вот и с образованием был, и вот умел бы там и про Беларусь красиво рассуждать, и вообще как бы служил, ну, как бы был примером для подражания. И Ну, вот его... Майбах уже есть для выездов. Так все есть. Так не. Корону только треба струном. Не. Король нам, как бы, чтобы вот он на велосипеде катался. Это должен быть хороший европейский монарх. Вот как там королевская семья, там, условно говоря, Нидерландов. Ну, как бы должен вести себя прилично, не как саудовский шейх. Вот если вот конституционная монархия, насколько она будет, насколько она, ну, русское слово зайдет белорусским силовикам. Потому что мне кажется, что конституционный монарх для Беларуси, там, Радзивилл какой-нибудь, там, не знаю, Иннокентий I, вот, это просто, это понятно, это доступно, это осязаемо, это, в общем, как бы и думать ничего не надо. Вот, как бы, вот я служу монарху, а при нем там какие-то премьер-министры, там, Тихановские, там, Цепкало, ну, кто там будет? Они меняются, уходят, а вот как бы монарх, его милость, вот как бы вот пусть он как раз в себе и воплощает все то, ради чего мы здесь служим, страдаем, мучаемся, там, жертвуем. Свою российскую имперскостью пропихиваем. Ну, причем тут имперскость? Я, до речі, так само монархіст, і я лишу, що коли вже казати об нейкій ідеальній Білорусі, то вона повинна бути менавіта конституційній монархією. Тому що, ну, республіканські каштоўнасці, а республіка – гэта ўсё ж таки нейкі набор каштоўнасцяў, яны пакуль не знаходзяць нейкага водгуку ў грамадстве. Это не значит, что в будущее яны не знойдуцца. Але на сённяшні дзень, калі уявіць нейкую сітуацыю ў вакууме, і калі казаць, вось што, якая менавіта форма кіравання дзяржаўны ўлад больш аптымальна для Беларусі, я б сказаў, што гэта канстытуцыйная монархія. Чаму? Таму што монарх гэта дадатковы фактор стабільнасці і такі рэзервовы гарант, першае, захавання незалежнасці краіны, а по-другое, захавання унутрыпалітычнага адзінства. А гэтага ў бліжэйшыя гадоў 10 нам будзе вельмі не хапаць. Так можа нас да гэтага і рыхтуюць. Вон, паглядзіце, Мікалай Лукашенко, чым вам не монарх і цывілізаваны, на піаніно іграе, а не на этом, не на аккордеоне. Вот если Лукашенко докажет связь с Рюриковичами хотя бы... Адукация будет там уже там. Хорошо. А вот давайте так вот, ну, вот мы как бы вот эту ремарку ужасную, мы ее как бы мимо ушей, а вот вам в качестве белорусского монарха, вот кого бы вы хотели, вот где бы вы поискали бы, там, не знаю, где-нибудь в Скандинавии, какого-нибудь Бурбона недорезанного? Насамрэч тут, калі мы кажам менавіта аб усталяванні монархіі, тут ёсць некаторыя прынцыпы, якія, ну, шматгадовыя. То бок гэта павінен быць прадстаўнік правячага дому. І, ну, Радзівілла яны просто не ёсць правячымі монархамі, кіруючымі ніводнай краіне свету. Таму гэта, безумоўна, павінен быць нехта з монархаў, якія сапраўды зараз маюць уладу. Вельмі важны рэлігійны фактор. І ў дадзеным выпадку, ну, вось калі казаць пра супадзенне рэлігійнасці, фактара рэлігійнасці і фактора правяча, ну, наявности, скажем так, прадстаўніка правячага дому, то тут у нас застаюцца альбо гішпанскія бурбоны, альбо бельгійская дынастыя. Хаця я ведаю, што ёсць у Беларусі прыхільнікі, напрыклад, аўстрыйскіх габсбургаў. Ёсць і такія людзі. Нехта кажа, што Альденбургская дынастыя, якая правіць у Даніі, яна ёсць нейкім 100-500 калене нашчадкамі Рагвалодавічаў, таму вось па крыві яны маглі б падысці. Ну, але гэта такая дыскусія в вакууме, да якой, хутчэй за ўсё, мы прыйдзем вельмі не хутка, я маю на ўвазе да нейкай практычнай рэалізацыі.
Андрей, калі ўсё ж таки разважаць крыху пра будучыню, калі мы ўсё ж таки падыходзім да такой, ну, сыходзячы з тваіх слоў, што нацыянальная ідэя нам патрэбная, як і ўсяму беларускаму грамадству, так і яго сілавому блоку гэтага грамадства ці дзяржавы, ці там, як тут правильно сказаць, фармуляваць гэтую нацыянальную ідэю. Іх павінна быць, яна павінна адрознівацца, вот нацыянальная ідэя там вот беларусаў, нацыі, а вот тут вот как бы для сілавога блока такая, можа быць, гэтая нацыянальная ідэя, але вот крыху з-пад выпадвер, там вот з нейкімі там акцэнтамі. Ці вот як это мусіць быць? Значит, нацыянальная ідэя можа быць толькі адной для ўсёй нацыі, а сілавы блок гэта ўсё ж таки, на мою думку, нам трэба будзе пераходзіць да сітуацыі, калі гэта не дзяржаўныя інстытуты, а калі гэта грамадскія ці грамадска-дзяржаўныя інстытуты, калі грамадства мае ўплыў і кантроль над імі. То бок у свой час, калі мы пабачым, напрыклад, досвед Нямецчыны, у іх быў вельмі ізаляваны, вельмі такі каставы прускі вось гэты вось афіцэрскі корпус прускага духу. І пасля Другой сусветнай вайны яны мэтанакіравана знішчалі гэтую каставасць і прасоўвалі такі прынцып ці ідэю в афіцэрскіх асяродках, што гэта не каста, гэта не нейкія абраныя асобы з звышмісіі, гэта ўзброеныя грамадзяне Нямецчыны, якія выконваюць важную місію в галіне нацыянальнай абароны. Бо гэта такія ж самыя грамадзяне, як і любы іншы нямецкі грамадзянін, але проста вось у іх ёсць такая важная місія. І калі мы паглядзім на Нямецчыну, у іх, напрыклад, няма вайсковых гарадкоў ізаляваных за плотам в нашым разуменні. У іх іхнія вайсковаслужбоўцы, калі гэта, ну, там, зразумела, не казармы, а менавіта афіцэры, яны жывуць сярод мясцовага насельніцтва, сярод сваіх суграмадзянаў, менавіта, каб не губляць гэтай сувязі паміж народам і войскам. Таму я б сказаў, што не трэба нейкай асаблівай, не можа быць нейкай асаблівай нацыянальнай ідэі менавіта для сілавога блоку, яна можа быць агульнанацыянальнай, а для сілавога блоку трэба культываваць разуменне сваёй місіі, сваёй асабістай місіі як чалавека, як грамадзяніна, гатоўнасці ахвяраваць сабой дзеля правоў, свабодаў і дабротаў сваіх суграмадзянаў, існавання сваёй дзяржавы і захавання сваёй гісторыка-культурнай спадчыны, свайго гісторыка-культурнага коду. Але я просто удакладнюся. Ну вот я, конечно, спрашчаю, але уявім сабе сітуацыю, калі вот, ну, вот беларуская нацыя, вот змяніліся тут умовы, ўсё, вот, і у выніку нейкага кансэнсуса абмеркавання яна прыйшла да высновы, што вот, ну, нацыянальная ідэя у нас вось такая. У адпаведнасці з гэтай мы будуем сваю там новую светлую Беларусь будучыні. Гэта для грамадства. Вот, ну, дамовіліся і пашлі для звычайнага цывільнага грамадства. Ўсё ж таки для вайскоўцаў гэта таксама, вот яны як частка грамадства, гэтага будзе дастаткова. Ці ўсё ж таки вот партрэты Дзяржынскага у будынку, у кабінетах будынку КДБ, вот зняць іх і ўзяць эту ідэю, гэта дастаткова. У сувораўскай вучэльні, ну, пераіменаваць і зняць партрэты Суворава, а павесіць князя Астрожскага, гэта дастаткова. Ўсё ж таки, наколькі нацыянальная ідэя для таго, каб яна была ўспрынята людзьмі з сілавога блоку, вот дастаткова гэтага унутры грамадзянскага кансэнсусу сярод беларусаў? Ну, я думаю, что недостатково. Мы бачым прыклад Украины 2014 года. Там, в принципе, была проведена некаторая десоветизация силовых структур, але калі яны сутыкнуліся з расійскай агрэсіяй, то высветлілася, што гэта абсолютно недостаткова, тому што, ну, тое, пра што я казал, апынулася, што ў гэтых шэрагах вельмі шмат спажыўцоў. І
праблемы Украіны былі тады ў тым, што там спажыўцоў апынулася больш людзей, якія гатовы былі ахвяраваць у першыя, скажем так, тыдні гэтай агрэсіі. Потым, конечно, сітуацыя змянілася. Таму яшчэ раз паўтаруся, што сілавыя структуры павінны стаць з дзяржаўных інстытуцый ператварыцца ў грамадскія ці грамадска-дзяржаўныя пад грамадскім кантролем, пад цывільным кантролем. Туды павінны прыходзіць новыя людзі з новымі мазгамі, з новымі ідэямі. То бок, калі мы кажам аб новай Беларусі будучыні, то трэба разумець, што гэта Беларусь будучыні будзе радыкальна новай. Там не шмат застанецца менавіта ў ідэйным арганізацыйным плане ад таго, што мы маем зараз, просто таму, што будуць іншыя ўмовы. І большасць з гэтага багажу лукашыцкага, які зараз ёсць, ён просто не будзе працаваць у новых умовах. Гэта, дарэчы, тая самая сітуацыя, з якой свой час сутыкнуліся ўсе постсацыялістычныя краіны. Калі яны высветлілі, што мяняюцца рамкі нейкіх дзеянняў, той же самых, напрыклад, праваахоўных структураў, што яны павінны служыць грамадству, а не партыі, і для шмат каго з менавіта тагачасных міліцыянтаў ці паліцэйскіх гэта стала вельмі сур'ёзным асабістым выклікам. Таму што яны проста прызвычаліся працаваць у іншых умовах з іншай сістэмай кіравання, з іншай сістэмай кантролю, а тут яны, шмат хто з іх проста вымушаны быў сысці, бо яны не знайшлі сабе ў гэтых новых умовах. Таму трэба таксама гэта ўлічваць, але мне не казалось, што мы будзем размаўляць пра складнікі ці сутнасць нацыянальнай ідэі. Так вось мы, дарэчы, да гэтага і падыходзім. Калі ўсё ж такі пытанне таго, што далей рухацца без нацыянальнай нейкай ідэі, без ідэі, там, як каму? Можа, камусьці слова нацыянальнае не падабаецца, можа, камусьці слова беларускае не падабаецца, але грамадства, дзяржава павінна развівацца ў адпаведнасці з нейкай ідэяй, калі мы пра гэта кажам. Вось на твою думку, якая яна мусіць быць? Можа, яна ўжо ёсць у цябе сфармуляваная? Калі некаму не падабаецца слова беларускае, то, мабыць, ему трэба пакаваць валізы і ехаць туды, дзе яму падабаецца. Калі мы кажам пра нацыянальную ідэю, то трэба проста спачатку вызначыцца, што такое нацыянальная ідэя. Гэта не проста нейкі набор думак, пазіцыяў там ці уяўленняў. Гэта набор думак, пазіцый, уяўленняў, якія, па-першае, падзяляюцца і падтрымліваюцца вялікімі масамі людзей, грамадзянаў Беларусі. Не абавязкова, дарэчы, нават бальшынёй, але абавязкова, каб гэта была актыўная бальшыня з аднога боку, а з іншага боку гэтыя ідэі, думкі, пазіцыі з'яўляюцца базай ці чыннікам паўсядзённых дзеянняў. Таго, чым чалавек займаецца даволі рэгулярна. І вось, калі мы, напрыклад, кажам, я сабе тут накідаў нейкі, я буду падглядваць, нейкія ўяўленні ці складнікі гэтай беларускай нацыянальнай ідэі, па-першае, мы павінны зразумець, што яна павінна адпавядаць патрабаванням грамадства, чаканням грамадства і бягучаму стану рэчаў. Тому гэта не можа быць нейкая адарваная ад рэаліяў канцэпцыі. Міжваеннай Беларусі быў вельмі папулярны лозунг «самі сабе сваімі сіламі». То бок беларусы таго часу, якія жылі на захадзе нашай краіны, разумелі, што нікому, акрамя беларусаў, яны не патрэбны. Ніхто не будзе ім дапамагаць, ніхто не будзе іх вызваляць, і калі вы хаце нешта мець, вы павінны засучыць рукавы і пачаць дзейнічаць. І неабходным элементам поспеху з'яўляецца якраз такі нацыянальная салідарнасць. Нацыянальная салідарнасць як норма паводзіна ў грамадстве. У Беларусі, сучаснай Беларусі, вось гэта нацыянальная салідарнасць, гэта ўжо існуючы складнік нацыянальнай ідэі. Я асабіста ўпершыню сутыкнуўся з такімі праявамі масавымі пасля рэпрэсіяў 2010 года, пасля прэзідэнцкіх выбараў, калі проста сотні людзей стаялі ў чарзе на акрэсціна, каб перадаць перадачы незнаёмым людзям, тады можна было перадаваць незнаёмаму чалавеку, сваяку, якія вось былі арыштаваны і якім ніхто нічога не перадаваў. Збіраліся грошы, збіраліся рэчы, цэнтралізавана адвозіліся гэтыя рэчы на Жодзіна, бо там таксама шмат хто сидзеў, там нейкія дапамогі былі, гэтак далей, гэтак далей. Потым, вось, калі не было такіх масавых
кампанію запрацавала сістэма краундфандынгу. І запрацавала даволі актыўна шмат карысных праектаў, не абавязкова палітычных, але грамадскіх, культурніцкіх, навуковых, нацыянальнай памяці ў галіне, нават гуманітарных, філантрапічных было рэалізавана менавіта за грошы беларусаў, якія афіравалі свае грошы іншым беларусам. Таму нацыянальная салідарнасць як практыка, яна ў нас ужо прысутнічае. А далей гэта адзінства, нацыянальнае адзінства ў індывідуальнасці, а не ў разнастайнасці. Таму што разнастайнасць гэта некая такая групавая рэч, калі ёсць розныя групы, але мы вось неяк адчуваем сабе адзін. А індывідуальнасць гэта значыць, што кожны чалавек мае значэнне, кожны чалавек цікавы, ён абараняецца грамадствам і ему гарантуюцца нейкія правы для таго, каб ён меў магчымасць для самарэалізацыі ці самапрэзентацыі, калі хаціце. Гэта звязана з тым, што сучаснае грамадства яно вельмі стракатае і складанае, і тут вельмі складана знайсці нейкую ідэалагічную большасць, то бок вельмі шмат інтарэсаў разнакіравана. І вось гэтая індывідуальнасць, яна павінна быць абаронай і падтрымкай індывідуальнасці, яна павінна быць менавіта такім чыннікам і складнікам гэтай нацыянальнай ідэі. Каштоўнасць ведаў. Не каштоўнасць коркі аб адукацыі, а менавіта каштоўнасць ведаў. Каштоўнасць прафесіянала. Тое, наколькі чалавек прафесійны ў сваёй галіне, ён добры адмысловец, ён прызнаны адмысловец. Такія людзі павінны шанавацца. Шанавацца грамадствам, аўтарытэт іх павінен быць на адпаведным узроўні. То бок для беларусаў, мне падаецца, вось такая павага да адукаваных людзей, для людзей, якія ведаюць больш, чым яны самі, яна таксама даволі характэрная. Гэта проста складнік вось такого сялянскага яшчэ менталітэту, калі там настаўнік альбо лекар, яны былі, альбо аграном, яны былі самымі аўтарытэтнымі людзьмі ў акрузе. Добрасумленнасць выканання таго, чым ты займаешься. Рабіць якасна не толькі дзеля таго, каб не было сорамна перад суседзямі, гэта зноў-такі перажытак такого нашага сялянскага менталітэту, але і дзеля разумення таго, што якасць таго, што ты робіш, яна ўплывае на агульную якасць жыцця ўсяго грамадства, ўсёй Беларусі. Так? Ёсць такая прымаўка «рабі пільна, і тут будзе вільна». Гэта таксама тое, што ўжо ёсць у генетычным ці гістарычным кодзе беларускай нацыі. І, безумоўна, трэба нейкая база, на якой мы павінны ўсё гэта будаваць. Такой базай можа быць толькі гісторыка-культурная спадчына. Мы не яны. Чаму мы адрозніваемся ад суседзяў? Чым мы адрозніваемся ад суседзяў? Каштоўнасць гэтых адрозненняў, яно вось якраз такі і можа, і будзе, я думаю, адзінай магчымай базай для такой нацыянальнай ідэі. То бок, вось такая ў мяне складаная прамова атрымалася. Складаная, але насычаная. Хацеў бы такі кароткі камент наконт салідарнасці. Мне некалькі разоў наш знаёмы палітолог украінскі Евген Магда казаў, што калі я даведаўся, колькі беларусы сабралі грошай падчас гэтай, пачынаючы з ковіднага першага і потым эту всю дапамогу, я быў шакаваны, кажа, нават ведаючы, што украінцаў у некалькі дзесяткаў разоў больш, чым беларусаў, я сумнеюся, што яны б сабралі такую суму дапамогі адзін адному. І наконт апошняга, мы не яны. Чалавек ўсё ж такі эксперт па сілавому блоку, але ніякіх, як там самых спосабаў вырабу выбухоўкі нам тут новых не даў, але нагаварыў канкрэтна на новы экстрэмісцкі артыкул. Скажуць, вот оно, распальванне варожасці па нацыянальнай прыкмеце. Хаця, безумоўна, гэта не пра тое шла размова. Калі мы кажам мы і яны, мы кажам, што мы адрозніваемся. Мы не кажам, што нехта лепшы ці горшы, што нехта павінен тут быць нумарам 1, а нехта нумар 2. Мы просто разумеем, што не толькі людзі розныя, але розныя нацыі. І тыя нацыі, якія існуюць вакол нас, яны вельмі адрозніваюцца ад нас. Яны размаўляюць на іншых мовах, іншая гісторыя.
у іх іншая культура, нават там у расейцаў, якія, не гледзячы на то, што беларускае грамадства вельмі зрусіфікаванае. Але ну калі там, напрыклад, мои знаёмыя расейцы прыязджаюць на Беларусь, яны бачаць, што яны прыехалі ў іншую краіну, нават архітэктура іншая. Таму ў дадзеным выпадку мы кажам пра тое, што гэта адрозненне яно не ёсць нейкім складнікам якасці ці там перавагі аднаго над іншым народам, але яно ёсць складнікам пабудовы гэтага народа, існавання гэтага народа. Ну што ж, хацеў пажартаваць пра рускіх са знакам якасці і рускім са знакам браку, відаць, там, но не будзем. Максім, вот що ж таки Андрей нагаварыў вельмі шмат карысных рэчаў, але я спачатку да Андрэя, потым можа Максім, сапраўды. Андрей, але коротка сфармуляваць вот нацыянальную ідэю ад Андрэя Паротнікава можаш? На падставе ўсіх вот пералічаных... Адным складам? Адным сказам, так? Так. Нацыя, якая усведамляе каштоўнасць свайго гістарычнага і культурнага досведу, базуецца на шырокіх практыках штодзённай солідарнасці і падтрымкі адзін аднаго, цэніць кожную асобу, якая складае, якая ўваходзіць у гэтую нацыю, і імкнецца да атрымання ведаў і, як гэта сказаць, прафесійных кампетэнцыяў дзеля таго, каб, паляпшаючы уласны дабрабыт, паляпшаць дабрабыт ўсёй нацыі. Зноў складана. Доўгі сказ все одно атрымаўся. Это, в общем, для таких проектов, как Беларусь, это, в общем, стандартный набор ценностей, и, в общем, это можно все сформулировать, как у эстонцев, только по-белорусски. Или там, как у литовцев, только лучше и по-белорусски. То есть, в общем, как у людей. Ну, то есть, как у соседей, как у самых лучших наших соседей. Ну, а чаму не? Добра, я падумаю і сфармулюю для загалоўка карацей, але мне падабаецца. Дзякуй вялікі, Андрей. Нейкім чынам вот звёз з Мінска, але думаю, што перадам у Мінск, ну ці даедзеш і забярэш у нас тут з варшаўскай студыі на памяць пра нашу размову кубачак ад праграмы «Ідэя X», Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сімваль Бай». Дзякуй вялікі. Андрей Паротнікаў, Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук у праекце «Ідэя X».